Глядзіце заўтра на першым нацыянальным тэлеканале. У 6 гадзін напамін падзей панядзелка, у 6:10, 7:10 і 8:10 добрай раніцы Беларусь з навінамі ў 7, 8 і 9 гадзін. Стрэлы і крывавыя разборкі абыходзяць яе, хаця крыміналу хапае ў жыцці абаяльнай следчай. У 9:15 новы серыял «Тайны следства». У 10:05 стадыён, у 10:35 ранішні паказ серыяла «Прыгоды Шэрлі Холмс», у 11 гадзін серыял «Сямейныя путы». У 12 гадзін інфармацыя ад агенцтва тэлевізійных навін. У 12:20 дзень добрай Беларусі. Героі Фёдора Дастаёўскага, асобы незвычайнага і нават трагічнага лёсу. У 13:05 падлетак, заключная серыя. У 14:25 жаночыя гісторыі ў тэлевізійным доме кіно Сергея Кацьера. У 15 гадзін навіны першай паловы дня. У 15:20 аповеды пра жывёл працягваюцца ў серыяле «Дэні, раскажы мне гісторыю». У 15:30 пра тое, як незвычайным чынам з'явіліся ў нашым жыцці звыклыя рэчы, мультсерыял «Маленькія вынаходніцтвы». У 15:40 прыгоды Шэрлі Холмс, у 16:10 5 цудаў, у 16:20 у прамым эфіры 5 на 5. У 17 гадзін дэтэктыўны серыял «Тайны следства», першая серыя фільма першага «Мяккая лапа смерці». У 18 гадзін інфармацыйны выпуск ад агенцтва тэлевізійных навін. У 18:25 «Зона Х». Яна здаецца мужу далёка не ўзорнай жонкай, але лепш хай так, чым ведаць ашаламляльную праўду, бо яна капітан французскіх сакрэтных службаў. У 18:35 мастацкі фільм «Маленькая кропелька вар'яцтва». У 20 гадзін спартыўнае спаборніцтва сем'яў «Маладая Беларусь». У 20:40 «Калыханка». У 21 гадзіну інфармацыйны канал «Панарама». У 21:50 вячэрні паказ серыяла «Сямейныя путы». Спорткур'ер са спартыўнымі навінамі дня у 22:40. У 22:50 «Доўгая дарога ў дзюнах», трэцяя серыя фільма. А поўначы ў эфіры заключны выпуск навін.